Новы ўрад Літвы на чале з прызначаным прэм'ер-міністрам Міндаўгасам Сінкевічусам прыняў прысягу ў Сейме. 42-гадовы палітык сярод іншага пакляўся перад сваім народам умацоўваць незалежнасць Літвы ды ахоўваць яе тэрытарыяльную цэласнасць. Гэтая клятва на Канстытуцыі прагучала надзвычай актуальна, перадусім на фоне размоў аб магчымым уварванні карабля на тэрыторыю балтыйскай краіны, а таксама бясконцых правакацыяў з боку рэжыму Лукашэнкі, паветраных шароў з кантрабандаю, мігранцкага крызісу, шантажу і пагрозы ў справе літоўскіх фураў. Lietuva šiandien gyvena sudėtingu metu. У адрозненне ад прэзідэнта Літвы Гітанаса Наўседы новы прэм'ер дапускае дыпламатычны дыялог з Менскам на ўзроўні намеснікаў міністраў. У той жа час праект праграмы новага ўраду сведчыць пра па-ранейшаму жорсткі курс датычна стасункаў з Беларуссю. Вільня мае намер узмацняць ізаляцыю і санкцыйны ціск, дамагацца адказнасці рэжыму Лукашэнкі за транснацыянальныя злачынствы і спрыяць вызваленню палітзняволеных. Беларускія дэмакратычныя сілы ўжо распачалі супрацу з новым літоўскім урадам. У меня так само была короткая размова с премьер-министром Міндаўгасам Сінкевічусом. И тут передусім важно, конечно, что Беларусь засталась в урадовой программе Литвы. Адбыліся пэўныя змены в фармулёўках, але асноўнае тое, што Літва захавае ціск на рэжым Лукашэнкі, пакуль не будуць адбывацца сістэмныя змены. Зрэшты, рэжым Лукашэнкі выбраў у дачыненні афіцыйнай Вільні стратэгію не толькі пугі, але і перніка. Днямі намеснік міністра замежных спраў Беларусі Ігар Сакрэта апавёў, што на палях паседжання АБСЕ спрабаваў наладзіць кантакт з намесніцай міністра вонкавага ведамства суседняй дзяржавы, прапанаваўшы ёй закупкам кавы абмеркаваць балючыя пытанні літоўска-беларускіх стасункаў. Аднак атрымаў адмову, а для камунікацыяў літоўскі бок выбраў у той дзень Святлану Ціханаўскую. Які пернікі Лукашенка у выглядзе бізнеса, калійных угнаенняў, клапецкага порту, фінансавых выгодаў, які выгады і пернікі ён бы тут не прапаноўваў, все адно першаснае пытанне это будзе пытанне бяспекі. І тут мяч, зразумела, на баку Лукашэнкі. У новым урадзе застаецца і цяпер ужо былы міністр унутраных справаў Літвы Владыслаў Кандратовіч, літоўскі палітык, які каментаваў падзеі для Белсату па-беларуску. Праблема, якая ёсць. Ён узначаліць канцылярыю міністэрства навакольнага асяроддзя. А вось былы прэм'ер-міністр Літоўскай рэспублікі Саўлюс Скверняліс, якога цяпер падазраюць у карупцыі, нечакана заявіў, што сутыкнуўся з сапраўднай правакацыяй з боку нашай дзяржавы. Яго разам з сям'ёй, як сцвярджаецца, запрасілі пераехаць у Беларусь, дзе паабяцалі стварыць вельмі добрыя ўмовы для жыцця. Паводле сведчанняў Скверняліса, беларуская журналістка, якая скіравала экс-кіраўніку ўраду 2 электронныя лісты з падобнымі прапановамі, яшчэ да афіцыйна выстаўленых абвінавачанняў на адрас палітыка паведаміла яму пра тое, што супраць яго рыхтуецца крымінальная справа.